Пелетон элітнага дывізіёну мінуў траціну дыстанцыі, і ў гонар пераадолення значнай мяжы Беларусьбанк вышэйшай лігі гульцы зладзілі феерверк з прыгожых галоў. Творчая група АБФ-ФТБ абрала лепшае з іх. На пятай пазіцыі шыкоўная камбінацыя берасцейскага «Дынама», якую распачаў і завяршыў Арцём Мілеўскі. Чацвёрты радок аддамо Ягору Сямёнову, які сілай думкі скіраваў мяч у далёкі кут брамы Руха. Трэцяе месца прысуджаем пераможнаму стрэлу Яўгена Ютчыца, які тарпедзіраваў абарончыя шыхты Іслычы. Другая пазіцыя за Неманьем Мілічам, што ўпрыгожыў тур філіграннымі індывідуальнымі высілкамі. Нарэшце пераможцам тыдня назовем Дмітрыя Падстрэлава, які прымусіў мяч ляцець па неверагоднай траекторыі ў браму Белшыны.